Паміж Сарнатам і горадам Іларнек пролягала караванная дарога, і каштоўныя металы з зямлі абменьваліся на іншыя металы, рэдкія тканіны, каштоўнасці, кнігі і інструменты для майстроў, і ўсе выкшталцонныя рэчы, якія вядомыя жыхарам звілістай ракі Ай і далей. Такім чынам Сарнат узрос магутным, вучоным і прыгожым і пасылаў заваёўніцкія арміі, каб падпарадкаваць суседнія гарады. І ўрэшце рэшт на троне ў Сарнаце сядзелі каралі ўсёй зямлі Мнар і многіх суседніх зямель. Цудам свету і гонарам усяго чалавецтва быў велічны Сарнат,